Припинак «Автовокзал». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак «Універсітэт». Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 400. Прыпынак «Універсітэт». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак «Мопра». Прыпынак «Мопра». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак «Цэнтр маладзёжнай творчасці». Прыпынак «Цэнтр маладзёжнай творчасці». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак «Тэхнічны універсітэт». Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак «Тэхнічны універсітэт». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак «Тэльмы 1». Прыпынак «Тэльмы 1». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак «Тэльмы 2». Прыпынак «Тэльмы 2». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак «Паварот Хабы. Прыпынак Паварот Хабы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Булькова. Прыпынак Булькова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Паварот Ракітніца. Прыпынак Паварот Ракітніца. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Паварот Пятровічы. Прыпынак Паварот Пятровічы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Федькавічы. Прыпынак Федькавічы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Паварот Нарагозна. Прыпынак Паварот Нарагозна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Ленинский. Прыпынак Ленинский. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Чижевщина. Прыпынак Чижевщина. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Ходосы. Прыпынак Ходосы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Терки. Прыпынак Терки. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Пески. 1. Прыпынак Пески. 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Пески. 2. Прыпынак Пески. 2. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Потолки. Прыпынак Потолки. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Аўтавакзал Кобрин. канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Аўтавакзал Кобрин. канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.